Прывітанне, сёння 3 снежня. З вами Міхась. Сёння я распавяду пра тое, куды у фаланстары знікае смецце, або першыя размовы пра гумус. Мы 3 месяцы назад перасяліліся ў новую пляцоўку і вырашылі, што вось паглядзіце, бачыце агрызкі, да? Вось гэтыя агрызкі, яны кудысьці павінны знікаць. І куды яны знікаюць? Можна уявіць, што мы выкідаем іх у смецце, якое знаходзіцца вось там вось ніжэй. Але гэта ўсё не так проста. Я зараз прайду туды ніжэй і пакажу, што вы можаце назіраць, што тут няма ніякага арганічнага кантэйнера для збору арганічнага смецця. Дык вось, усё ж такі мы вырашылі з ім неяк разбірацца і стварыць у фаланстары прастору з нулявым арганічным смеццем. Як вы думаеце, хто перапрацоўвае ўсё за нас, хто робіць гэту працу? Так, гэта робяць жыхары верміфермы. Яны знаходзяцца тут. Вы маглі здагадацца, што гэта тут нічога не бачна. Гэта адмысловыя чэрві. Жыхары верміфермы — гэта адмысловая парода нават. Гэта не проста чэрві, якія водзяцца даждзевыя, але гэта навозныя чэрві пароды беларускі араты. Дык вось, на сёння мы з верасня месяца ўжо не выкідаем нікуды смецце, і яно ўсё захоўваецца ў прасторы фаланстара, але тут насамрэч нармалёвы пах, і мы пачалі ствараць першы гумус з жыхарамі. Я вам зараз пакажу 2 засева. Калі у гэтым чорнай скрыні засеў навозных чарвей, гэта такі эксперыментальны, тут яны ў звычайнай глебе, то удалей у 2 кантэйнерах нашы працаўнікі, самыя ціхія працаўнікі фаланстара, пачалі працаваць над рэальным кампостам, які створаны ва ўмовах фаланстара. Усё, што мы едзім, пачынаючы, як я паказваў, з гэтых агрызкаў, заканчваючы кажуркамі ад арэхаў, фісташак ці недаедзеныя печэнькі, усё гэта будуць перапрацоўваць нашы жыхары верміфермы. На гэтым я завяршаю нашу сённяшнюю размову. У наступных выпусках вы даведаецеся, як мы ствараем кампост, як мы яго захоўваем і чаму ў фаланстары нету паха ад кампоста. Все, з вами быў Міхась. Размовы пра вермі тэхналогіі ў фаланстары.